Тэд Эд. Веды, якімі варта дзяліцца. Больш за 100 гадоў мінула са смерці яго стваральніка, а Дракула працягвае жыць як самы вядомы ў свеце вампір. Але гэты трансільванскі шляхціч не быў ні першым, ні самым папулярным вампірам свайго часу і мог так і застацца ў невядомасці, каб не прыхамаць лёсу. Упершыню Дракула з'яўляецца ў аднайменным рамане Брэма Стокера ў 1897 годзе, але легенды пра вампіраў існавалі значна раней. Жудасныя крывасмокі ўжо 800 гадоў былі часткай народнай культуры. Славянскі фальклор даў нам слова «вампір» або «упыр» па-старажытнаруску. Упершыню гэта слова згадваецца ў 11 стагоддзі. Вера ў вампіраў жыла ў рэгіёне задолга да прыходу хрысціянства і працягнула жыць, нягледзячы на намаганні царквы. Гісторыі пра вампіраў з'яўляліся праз няправільнае ўспрыманне хвароб, шаленства, пелагры або раскладання цела. У апошнім выпадку цела выпускае газы, і з рота можа выцякаць кроў. Выглядае, нібы яно толькі што ўставала і піло кроў. Вампіраў апісваюць азызлымі, з доўгімі зубамі і пазногцямі. З'явілася мноства рытуалаў, каб прадухіліць вяртанне мёртвых. У труну клалі часнок і мак, праціналі цела, спальвалі або нявечылі. Вера ў вампіраў заставалася мясцовай з'явай да 18 стагоддзя. Тады Сербія апынулася ў цэнтры барацьбы дзвюх вялікіх дзяржаў – габсбургскай манархіі і атаманскай імперыі. Аўстрыйскія салдаты і чыноўнікі фіксавалі дзіўныя мясцовыя пахавальныя рытуалы. Іх запісы хутка распаўсюдзіліся. Істэрыя вакол вампіраў настолькі выйшла з-пад кантролю, што ў 1755-м аўстрыйская імператрыца выслала на месца свайго асабістага лекара. Ён правёў даследаванне і паклаў плёткам канец, апублікаваўшы грунтоўную навуковую працу. Паніка сціхла, але вампіры ўкараніліся ў фантазіях заходнееўрапейцаў. У 1819-м выйшла кніга «Вампір», а ў 1872-м кніга Лефаню «Карміла». Апошняя моцна паўплывала на маладога ірландскага тэатральнага крытыка Брэма Стокера. Стокер нарадзіўся ў Дубліне ў 1847 годзе і да 7 гадоў быў прыкаваны да ложка праз невядомую хваробу. Маці расказвала яму народныя казкі ды страшныя гісторыі. У тым ліку і свае ўспаміны з часоў успышкі халеры 1832 года. Яна расказвала пра няшчасных, якіх жывымі закопвалі ў агульных магілах. Дарослым Стокер пачаў пісаць фэнтэзійныя, рамантычныя і прыгодніцкія кнігі, а ў 1897 годзе напісаў «Дракулу». Лічыцца, што галоўны ліхадзей кнігі напісаны паводле гістарычнай асобы ўлада трэцяга Дракулы або ўлада Цэпіша. Але звязвае іх толькі імя. Астатнія элементы і героі проста ці ўскосна былі натхнёныя творамі віктарыянскай эпохі, напрыклад, раманам «Таямнічы незнаёмец». Пасля выхаду Дракула меў адносна сціплы поспех. Ён нават не стаў самым вядомым творам Стокера. Яго коратка згадалі ў некралогу 1912 года. Але бітва за аўтарскія правы цалкам змяніла лёс Дракулы і ўзняла яго на вяршыні літаратурнай славы. У 1922 годзе нямецкая студыя адаптавала раман ва ўжо культавы нямы фільм «Носферату» без выплаты ганарару. Нягледзячы на змены ў сюжэце і імёнах герояў, паралелі з кнігай былі заўважныя, і пасля суду студыя збанкрутавала. Каб прадухіліць спробы плагіяту, удава Стокера вырашыла абвясціць пра свае правы на тэатральную версію Дракулы і падтрымала пастаноўку сябра сям'і Гамільтана Дына. І хоць версія Дына была моцна скарочаная, пастаноўка стала класікай. У асноўным дзякуючы ігры Бэла Лугошы на Брадвеі. Лугошы зняўся і ў экранізацыі 1931 года кампаніі Universal. Там ён і надаў персанажу многія знакавыя рысы. З таго часу Дракула паўстаў у незлічонай колькасці адаптацый. Ён знайшоў вечнае жыццё па-за межамі сціплых старонак, на якіх нарадзіўся. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам. Агучана студыяй Гаварун.
Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Лявону С, сям'і Анфімовых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.